Галоўнае за тыдзень на Чацвёртым канале. У студыі Раман Біч, і бліжэйшыя 30 хвілін будзем узгадваць самыя яркія і цікавыя падзеі адыходзячага тыдня на Брэшчыне. Пачнем наш інфармацыйны блок з сельскагаспадарчай тэматыкай. Нягледзячы на дажджлівае надвор'е апошнім часам, аграрыі Брэшчыны на гэтым тыдні завяршылі уборку азімага ячменю. Больш за палову ўжо прыбралі азімы рапсы і прыступаюць да самай маштабнай уборкі збожжавых. Фронт работы тут больш за 330 тысяч гектараў. У аграсадзе «Рассвет» да ўборкі прыступілі 2 ліпеня. Пачалі з азімага рапсу, плошча якога ў гаспадарцы 220 гектараў. Пад прыцэлам тэлекамеры літаральна праз паўгадзіны не застанецца і апошніх плошчаў на дзялянцы ў 83 гектара. Увесь уборачны працэс кантралюе малады спецыяліст другога года Яўген Скачыляс. Гарадскі хлопец замест спартыўнага будучага абраў сельскагаспадарчы універсітэт. Спачатку даверылі займацца садам, а сёння ён адказвае за палі ў сотні гектараў. Ответственность, собранность, то есть постоянно надо все держать на чеку, все под контролем. То есть сельское хозяйство такая сфера деятельности, где сегодня может быть все хорошо, а завтра какие-то либо погодные условия как-то скажутся, и приходится быстро реагировать. Хмарна, але надвор'е быццам разумее: аграрыям трэба паспець прыбраць апошнія гектары. А ў кіламетры адсюль на палях падаспелі ўжо збожжавыя. Плошча збожжавых у гаспадарцы больш за 750 гектараў. У поле, як кажуць, спрабаваць зерне выйшлі два камбайны. Два круга, і хмары згусцелі. Галоўны аграном дае каманду спыніцца. У гэтым і спецыфіка, тлумачыць. Усё пад адкрытым небам. У яго і ўлада. Погодные условия, это у нас было две засухи. Первую мы еще пережили. Ну, она тоже сказалась на урожайности, зерно подгорело, но они, наши зерновые, отошли. Но вторая засуха не дала своей, ну, налиться зерну. И зерно щуплое достаточно. Азімы трыцікалі ў выглядзе камбікармоў чакаюць буронкі. Іх пагалоўе ў гаспадарцы больш за 1000, і плануюць яшчэ павялічваць. Крысціна Пратасавіцкая, Сяргей Мацвійчук, тэлерадыёкампанія «Брэст». Рыхтуй сані летам. У Брэсцкай вобласці ідзе падрыхтоўка да новага ацяпляльнага сезона. Вядзецца будаўніцтва новых кацельняў, працягваецца штогадовая мадэрнізацыя цеплавых сетак, ідзе рамонт жыллёвага фонду. На некаторых аб'ектах пабывалі днямі нашы карэспандэнты. Да новага ацяпляльнага сезону ў Кобрыне з'явіцца новая кацельная, якая будзе працаваць на мясцовых відах паліва. Існуючая, самая буйная ў горадзе, выкарыстоўвае газ з 1976 года. Яна закрывае патрэбу горада ў цяпле на 90%. Увод новай дазволіць абагрэць увесь горад і штогод зэканоміць больш за 5 мільёнаў метраў кубічных прыроднага газу. Кобринская ЖКХ старается уходить от природного газа, переходя на местные виды топлива. У нас собственный участок по заготовке и переработке древесины. Для обеспечения бесперебойной работы котельной созданы запасы щепы и древесины на складах. Кошт будаўніцтва кацельнай амаль 4 мільёна долараў. Рэалізацыя стала магчымай дзякуючы пазыкі Міжнароднага банка рэканструкцыі і развіцця. Завершыць будаўніцтва плануецца ўжо ў кастрычніку гэтага года. Аналагічная кацельная, але меншай магутнасці, з'явіцца ў Баранавічах, Пінскім і Столінскім раёнах. Падрыхтоўка да новага ацяпляльнага сезона актыўна вядзецца і ў Баранавіцкім раёне. Каля 8 гадоў тут працягваецца замена зношаных цеплавых сетак на сучасныя. На 60% гэтая работа ўжо выканана. В этом году планируется выполнить замена теплосетей агрогородок Лесная, агрогородок Мир, Новая Мышь, лицей и поселок Городище. Также для ликвидации котельной Городище Ясли Сад неэффективной работы планируется переподключение котельной Городище больница и подключение от котельной объекта Ясли Сад. У гэтым годзе ў раёне заменяць больш за 6 кіламетраў цепласетак, а ўсяго па вобласці плануецца абнавіць 98 кіламетраў. Сёлета ў рэгіёне на падрыхтоўку да ацяпляльнага сезону выдаткана больш за 20 мільёнаў рублёў, з іх 11 мільёнаў бюджэтных сродкаў, што на тры больш, чым у мінулым годзе. У камунальнікаў больш за 50 накірункаў працы. Адзін з іх і рамонт жыллёвага фонду. У абласным цэнтры ў спіс капітальнага рамонту сёлета ўключаны 31 жылы дом. Паступова, крок за крокам, набывае новы выгляд дом на вуліцы Халтурына 2. Пералік работ комплексны: замена даху, рамонт фасада і яго ўцяплення, рамонт інжынерных сетак. Комплексный ремонт подразумевает мероприятия, опять же таки, по замене кровли, кровельного покрытия, по ремонту фасада, по замене инженерных сетей, по замене входных групп, ремонту входных групп, по замене окон и дверей в вспомогательных помещениях. Гэта яшчэ адзін дом, які перажывае кардынальныя змены. Знаходзіцца ён на галоўнай магістралі горада па адрасе Машэрава 26. Работы тут пачаліся ў чэрвені, завершыць плануецца да верасня. У выніку дом атрымае новы дызайн. На данном объекте мы производим выравнивание фасада пенополистирольными плитами, производим замену ограждения лоджий, балконов, а также производим замену сантехнических труб по подвалу и канализационных стояков. А также производим капитальный ремонт кровли с заменой утеплителя. На большай колькасці аб'ектаў, дзе зараз вядзецца рамонт, усе работы плануюць завершыць да міленіума абласнога цэнтра. Крысціна Пратасавіцкая, Яўгенія Мароз, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст». Больш падрабязней аб тым, як Брэшчына рыхтуецца да ацяпляльнага сезону, пагаворым з начальнікам аддзела кацельнай гаспадаркі і энергетыкі Брэсцкага абласнога унітарнага прадпрыемства Управлення жыллёва-камунальнай гаспадаркі Сергеем Ананьевым. Здравствуйте, Сергей Алексеевич. Итак, сразу несколько материалов вышли в эфир нашего канала на этой неделе. Это и подготовка к отопительному сезону, в частности, и строительство новой котельной в Кобрине, и замена теплотрассы, капитальные ремонты. Поводов действительно много. На каком этапе сейчас находится подготовка к отопительному сезону и насколько много работы еще предстоит успеть сделать? Ну, я хочу сказать о том, что подготовительный период длится у нас ровно 5 месяцев, практически с 1 мая начиная и заканчивая 30 сентября. На 1 октября мы должны полностью завершить работы и получить так называемые паспорта готовности объектов теплоэнергетического хозяйства, ну и, соответственно, жилищного фонда. Сегодня прошло 2 с небольшим месяца, практически половина отведенного нам периода. Последняя отчетность, она у нас организована еженедельно, была вот прошедший четверг, и в среднем я могу характеризовать, что процент выполнения всех намеченных мероприятий составляет около 60%. По некоторым позициям данный процент выше, по некоторым немножко меньше, но в принципе говорить о том, что мы где-то отстаем, ну, я бы не стал. То есть мы всё идем по в графику графике, спокойно да, мы успеваете. идем в графике. Если вспомнить наш материал, который мы показывали совсем недавно и с вами видели, это строительство новой котельной на местных видах топлива в Кобрине. Насколько это важный объект для жителей города? В рамках подготовки к предстоящему отопительному периоду у нас не только эта котельная. Всего в Брестской области мы готовим в части перевода на местные виды топлива 3 крупных объекта. Это вот Кобрин, то, что показывали в сюжете, это самый крупный объект, он мощностью 12 мегаватт. Второй объект – это в Барановичах, в микрорайоне Тексер, там мощность его составит 6 мегаватт. Ну и вот начинать будем объект еще в Речице, Столинского района, там около 5 мегаватт. То есть про актуальность данных объектов в части замещения природного газа местным видом топлива, ну, наверное, уже говорилось очень много. Это прежде всего финансовая сторона вопроса. Сегодня газ, ну, достаточно дорогой, скажем так, и себестоимость на древесном виде топлива, который мы преимущественно используем на новых объектах, это щепа. На щепе где-то процентов на 30-40 меньше, чем на природном газе. Дешевле получается. Да, дешевле. Но материала хватает своего. Мы, например, не завозим что-то из других областей. То есть все, Нет, что производится, нет, нет. все наше, из нашего региона. Во-первых, мы стараемся где-то строить такие теплоисточники там, где, ну, ресурс древесины достаточно высокий. Высокий. Ну, как правило, обходимся собственными ресурсами. Даже как бы предложений больше, чем вот, ну, наша пока возможность на сегодняшнее время использовать дрова в качестве топлива. Сергей Алексеевич, как идут работы по капитальному и текущему ремонту жилых домов у нас в области? Все ли успеваем? И с каждым годом становится больше таких домов, которых нужно делать и капитально ремонтировать, либо же, наоборот, меньше? Вообще позиция министерства, облсполкома, ну и наша тоже в том числе, не снижать темпы. Темпы капитального ремонта, в том числе и текущего ремонта. Этот вид работ, он длится до конца года, то есть он не отсекается там 30 числом, да? И, как вы, наверное, видели, там где-то продолжается и в ноябре, и в декабре еще завершаются эти работы. То есть они запланированы на календарный год. Темпы мы не снижаем, не снижаем. То есть работаем в этом направлении также планомерно, из года в год. Но динамика какая, как правило? Все зависит от выделенных ресурсов по этому поводу? Либо же... Выделенные ресурсы в том числе, конечно, безусловно. Потому что два источника основных, ну, это бюджетные средства, это определяющий источник, плюс это сборы населения, то, что мы платим там на текущий капитальный ремонт, и то, что в жировках нам приходит. Это тоже какой-то кусок определенный финансов, но он, конечно, несопоставим с бюджетным финансированием. Если говорить о замене теплотрассы подготовки, насколько я помню, еще когда-то вы к нам приходили в прошлом году, вы говорили, что идем с опережающими темпами, и у нас в области как бы таких проблем нет. Какие работы ведутся в этом направлении, и динамика все та же? Динамика та же, всего у нас там 2200 километров тепловых сетей общей протяженностью. Это план на этот год? Нет, нет, нет. Всего? Это всего, да. То есть у нас на балансе всего 2200 километров тепловых сетей по Брестской области. Из них порядка 73% уже заменено на новые современные трубы. Вот даже такой показатель, как первая аварийность, она уже сведена до минимума. Практически где-то при пуске еще бывают какие-то аварийные остановки, связанные с порывами тепловых сетей. А уже когда вышли на режим, трубопроводы прогрелись, практически идем здесь безаварийно. Это первое. И второе, потери в тепловых сетях. То есть они когда-то у нас были и 16, и 17, и 18%. 2018 год мы закончили 9,5% тепловые потери. Ежегодно мы меняем, ну, во-первых, министерство устанавливает нам норматив замены, там 4% от суммарной протяженности. Это порядка там 88 километров. Ежегодно мы меняем где-то до 100 километров. 92, 95, 100. Были времена, опять-таки, зависит от финансирования, безусловно, мы меняли где-то и по 140 километров в год. Вот тогда мы накопили хорошую, вот такой задел хороший, и потому у нас сегодня процент предварительно изолированных труб новых в общей протяженности самый высокий в республике. Следующий вопрос не совсем по теме, но наверняка интересует многих жителей городов. Вот регулярное или периодическое, будет правильно сказать, отключение горячего водоснабжения в отдельных микрорайонах. Вот, конечно же, не совсем удобно, не совсем комфортно, но какие работы происходят именно в это время и почему к этому вопросу нужно относиться с пониманием? Здесь есть несколько этапов, я бы выделил. Вот мы завершаем отопительный сезон, отключаем и тут же провести обязаны гидравлические испытания тепловых сетей, то есть испытания их повышенным давлением. Для чего? Для того, чтобы выявить узкие места и при необходимости выполнить либо ремонты, либо какие-то замены каких-то определенных участков. Это одно отключение. Если повезло, все хорошо прошло, ничего там не порвалось, не протекло, значит не отключаем. Если выявили какую-то аварийную ситуацию, естественно, мы ее там как-то одномоментно устраняем. Потом второе там отключение связано уже с перекладкой, допустим, этого участка, с каким-то там более масштабным капитальным ремонтом. После этого третье испытание, то есть следующее испытание тепловых сетей. Да. Но вот волей-неволей приходится все-таки через это проходить. Плюс плановые работы по замене. Допустим, вот предприятие там наметило в этом году... Если, там... Но если, извините, что вас перебиваю, если там новые уже, как вы говорите, проложены трубы, то какой смысл там каждый год их проверять? Ой, нет, но все равно, безусловно. То есть это все-таки нам более-менее выходить на то, что вот мы зимой без всяких проблем, без всяких проблем, да, происходит. Ну, обслуживать население, там, скажем, других наших потребителей. Сергей Алексеевич, на чем сейчас сконцентрированы основные силы работников котельного хозяйства? И какие проблемы вы могли бы выделить, если, конечно, они есть? Ну, у нас 600 котельных. Много это мало. Наверное, это очень много. То есть, ну, для примера хочу сказать, что вот самая крупная система Брестэнерго, у нее, конечно, очень огромные котельные, там большие, несопоставимые с нами, но их, ну, порядка 10 в области. А у нас их 600, они разбросаны по всем там населенным пунктам, и большие они у нас, и маленькие, отапливают там, допустим, только школу там, и только детский садик. Ну, не бросишь же на произвол, естественно, приходится. Вот Первоочередная задача подготовить все эти 600 котельных, провести какое-то испытание котельного оборудования, какие-то необходимые химические промывки, опять выявить узкие места, выполнить какие-то ремонты. Если уже ремонт не подвержен оборудованию ремонту, то значит замена. А это деньги, надо найти источники финансирования, разработать проектную документацию. В общем, целый клубок проблем. Вот он просто наматывается. Ну и, естественно, для вот теплового хозяйства, если говорить о нашей системе, на мой взгляд, лето это значительно тяжелее, чем зима. Почему? Потому что летом, как бы это говорят, закладывают или мажут сани летом, да, а зимой просто катятся. Катятся по тому, какую мы создали, скажем, платформу, Задел, который дорогу, вы сделали, задел, будем да. говорить, если все эффективно работает, вышли, все, вы спокойно... Вышли, затопили, вышли на режим, ну и вот с учетом того, что мы имеем, как-то вот более-менее хорошо проходим отопительные сезоны. Что же, спасибо вам за беседу. Будем надеяться, что и предстоящий отопительный сезон пройдет без каких-либо сюрпризов и больших морозных испытаний. Спасибо. Нагадаю, падрыхтоўку да ацяпляльнага сезона абмяркоўвалі з начальнікам аддзела кацельнай гаспадаркі і энергетыкі Брэсцкага абласнога унітарнага прадпрыемства Управлення жыллёва-камунальнай гаспадаркі Сергеем Ананьевым. Яшчэ адзін важнейшы накірунак работы камунальных служб – паляпшэнне якасці пітной вады. 47 станцый абезжалезвання з'явіцца ў Брэсцкай вобласці ў гэтым годзе. Пераважна ўсе аб'екты размесцяцца ў сельскай мясцовасці. Маляўнічы аграгарадок Лукава знаходзіцца ў Маларыцкім раёне. Тут жывуць каля 600 чалавек. Больш за палову карыстаюцца мясцовым вадаправодам, але карыстаюцца гучна сказана. Тамара Анішук жыве па вуліцы Лугавой 10 гадоў. За гэты час адважыцца выпіць ваду з-пад крана так і не змагла. Фільтраў, кажа, хапае роўна на суткі. У меня есть маленький ребенок, внучок. 10 месяцев. В общем, его в этой воде покупать невозможно, потому что, когда ее наливаешь в ванну, она чистая, светлая, но проходит 5-10 минут, она становится красной. Ну, чай, заварки не надо. И поэтому, чтобы покупать ребенка, его в эту воду опускать очень страшно. У Лукава зафіксавана 10-разовае перавышэнне ўтрымання жалеза ў вадзе. Менавіта з дома Тамары бяруць кантрольныя пробы для аналізу. Наступнай з мясцовай школы, а следам і з дзіцячага садка. В питьевом режиме мы ее не используем, приобретаем бутилированную воду, а на кухне для приготовления пищи мы ее наливаем, кипятим, отстаиваем, и только после этого мы ею пользуемся. На протяжении вот всего времени, пока работает сад. Але ўжо ў новым навучальным годзе жалезная праблема з вадой будзе вырашана. У Лукава пабудавалі станцыю абезжалезвання вады, трэцюю ў Маларыцкім раёне. Строительство станции обезжелезывания началось 8 апреля и закончилось 22 июня. Сейчас производится пусконаладочные работы и ввод объекта в эксплуатацию. Финансирование составляло 100 тысяч областной бюджет и 100 тысяч республиканский бюджет. Адчуць змены жыхары Лукава змогуць ужо на працягу гэтага месяца. Сёлета такія станцыі з'явяцца яшчэ ў аграгарадку Чарняны і вёсцы Дарапіевічы Маларыцкага раёна. А па вобласці іх усяго пабудуюць 47 па дзяржаўнай праграме «Камфортнае жыллё і спрыяльнае асяроддзе». Сейчас определено финансирование, это бюджетные средства республиканского бюджета и областного бюджета в размере около 10 миллионов рублей белорусских. На текущий момент уже как бы проведена большая работа, разработана проектная документация по большей половине объектов. И по некоторым объектам даже начаты работы. И в июле месяце мы планируем сдачу 5 объектов. Каб забяспечыць якаснай вадой усе куткі вобласці, кажуць спецыялісты, у бліжэйшыя некалькі гадоў трэба будзе пабудаваць яшчэ як мінімум 260 падобных станцый. Крысціна Пратасавецкая, Александр Сівецкі, тэлерадыёкампанія «Брэст». Вы глядзіце галоўнае за тыдзень, і мы працягваем. На гэтым тыдні Брэст наведалі некалькі замежных дэлегацый. Прадстаўнікі гандлёвай кампаніі кітайскага горада Хэфэй абмеркавалі ў гарвыканкаме перспектывы пастаўкі на кітайскі рынок прадукцыі брэсцкіх вытворцаў. Двухбаковае супрацоўніцтва было цэнтральным пытаннем і падчас візіту ў Брэст дэлегацыі расійскага Калінінграда. Кітай перспектыўны эканамічны партнёр як у цэлым для Беларусі, так і для Брэста. У 2018 годзе знешнегандлёвы абарот абласнога цэнтра з КНР склаў звыш 86 мільёнаў долараў. На тавары з Кітая прыйшлася асноўная частка імпарту каля 70 мільёнаў долараў. Утрая павялічыўся і экспарт. За мінулы год ён склаў амаль 8 мільёнаў долараў. Падобныя сустрэчы з кітайскім бокам і знаёмства замежных бізнесменаў з брэсцкай вытворчасцю — крок да павелічэння экспарту ў кітайскім напрамку. Тым больш, што брэсцкія прадпрыемствы адкрыты для размяшчэння сваіх тавараў на кітайскім рынку. 呃，我们参观了这个肉联厂和乳品厂。 Мы наведалі дзве галоўныя гандлёвыя кропкі Брэста, таксама наведалі два вядучых прадпрыемствы горада. І тое, што мы ўбачылі, канчаткова нас пераканала ў якасці прадукцыі, якая адпавядае самым высокім нормам і стандартам. І мы дакладна ўпэўнены, што гэтая прадукцыя можа прадавацца ва ўсе краіны свету, не толькі ў Кітай. На думку кіраўніцтва абласнога цэнтра, гэта сустрэча носіць прадметны характар. У гэтым годзе прадпрыемствы Брэста маюць намер паставіць у Кітай прадукцыю на суму больш за 10 мільёнаў долараў. По году, я думаю, что мы по экспорту практически удвоим позиции в сравнении с предыдущим 2018 годом. Такие инвесторы, такие наши гости вызывают особый интерес, потому что они приехали с реальными деньгами и с реальными потребностями по заключению наших договоров. Ну а то, что продукция города Бреста востребована даже на далеком от нас китайском рынке, видите, это даже очень замечательно и комплиментарно для нашего города. На гэтым тыдні ў Брэст завіталі і прадстаўнікі беларускага зямляцтва з расійскага Калінінграда. Калінінград сярод іншых расійскіх гарадоў пабрацімаў Брэста займае асаблівае месца. Па-першае, ён геаграфічна блізкі, па-другое, у ім існуе вялікая беларуская дыяспара. Многія жыхары горада на Балтыцы з'яўляюцца этнічнымі беларусамі або маюць беларускія карані. У нас официальная статистика 17%. Мы на первом месте со всех, так сказать, национальностей. Но это официальная статистика. Часто подменяется национальность гражданством. Если взять из общения, вот именно вот личного общения, я могу сказать, что это 50%, не менее. Госці з Калінінграда не толькі прадстаўляюць беларускую супольнасць, але і маюць бізнес-інтарэсы. У прыватнасці, адносна пастаўкі ў Калінінград алкагольнай прадукцыі брэсцкай вытворчасці. Усяго тавараабарот паміж Брэстам і Калінінградскай вобласцю Расіі летась склаў амаль 6 мільёнаў долараў. Асноўныя пазіцыі нашага экспарту – цэмент і прадукты з малака і рыбы. Як мяркуе кіраўніцтва Брэста, на дасягнутым спыняцца не варта. І пабрацімскія адносіны як грамадская пляцоўка спрыяюць развіццю эканамічнага супрацоўніцтва. Любая общественная площадка – это площадка для коммуникаций, прежде всего, субъектов хозяйствования. Поэтому побратимство дает возможность чаще встречаться и выходить на горизонтальные отношения субъектов хозяйствования. И то, что кажется сейчас просто личной дружбой руководителей, потом выливается в конкретные экономические взаимоотношения, соответственно, загрузкой наших предприятий. Не выключана, што свята тысячагоддзя Брэста таксама стане свайго кшталту кантактнай пляцоўкай. Прынамсі, дакладна вядома, што дэлегацыя Калінінграда атрымае афіцыйнае запрашэнне на юбілей горада над Бугам. Вераніка Якавец, Валянцін Бойка, Людміла Салзна, Аляксандр Сівіцкі, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст». Па-пратакольнаму сур'ёзна, але па-юнацку лёгка. У Брэсце на гэтым тыдні адбылася першая сесія абласнога маладзёжнага парламента. У яго ўвайшлі 44 прадстаўніка ад кожнага раёна вобласці. Новы орган прызваны кансалідаваць моладзь і стымуляваць яго грамадзянскую актыўнасць. Маладзёжныя парламенты пры мясцовых саветах дэпутатаў з'явіліся ўжо ва ўсіх раёнах не толькі нашай вобласці, але і краіны. У іх уваходзяць маладыя людзі, якія вучацца або працуюць. Гэта, як правіла, лідары маладзёжных і грамадскіх арганізацый. Мікрамадэль рэальнага органа заканадаўчай улады Савета дэпутатаў закліканая далучыць моладзь да грамадска-палітычнага жыцця, сфармаваць кадравы рэзерв, а самае галоўнае — паспрыяць рэалізацыі іх праектаў і ініцыятыў. Будущее за молодежью. Для того, чтобы молодежь уверенно пришла нам на смену, конечно, им надо учиться. Взаимодействие у нас будет очень тесное. Мы, конечно, не будем мешать и сковывать где-то инициативу молодежи, но вместе с тем в каких-то вопросах мы готовы им подсказывать, мы готовы оказывать им помощь, мы оказывать готовы им содействие. На парадку дня першага пасяджэння абранне актыву маладзёжнага парламента. Гэта пасады старшыні, яго намесніка і сакратара. Узначаліць парламент брастаўчанка Юлія Рагашчук. Дзяўчына скончыла Брэсцкі універсітэт імя Пушкіна па спецыяльнасці «Сацыяльная работа». У 2018 годзе прайшла перападрыхтоўку ў інстытуце павышэння кваліфікацыі ў галіне інфарматызацыі і кіравання. Зараз працуе спецыялістам у тэрытарыяльным цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва Ленінскага раёна Брэста, сакратар першаснай арганізацыі Беларускага саюза жанчын і член БРСМ. Молодежный парламент для меня это своего рода общественная площадка, которая позволит молодежи не только проводить различного рода культурно-досуговые мероприятия, но и окунуться в сферу политики, в общественную парламентскую деятельность. Пры маладзёжным парламенце будзе працаваць пяць пастаянных камісій. Поле іх паўнамоцтва закранае розныя сферы грамадскага жыцця. Гэта эканоміка і прадпрымальніцтва, прававое рэгуляванне, экалогія, сацыяльная сфера і маладзёжная палітыка. Крысціна Пратасавіцкая, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст». А ў студэнтаў вобласці працягваецца трэці працоўны семестр. Абласнымі маладзёжнымі будоўлямі звычайна выбіраюцца найбольш важныя, сацыяльна значныя аб'екты рэгіёна. У 2016 студэнцкія атрады працавалі на будаўніцтве патрыятычнага цэнтра ў Брэсцкай крэпасці. У 2017 на заходнім абыходзе, у 18 дапамагалі будаваць брэсцкі аўтавакзал. Сёлета маладзёжны працоўны дэсант высадзіўся ў палацы Пуслоўскіх у Івацэвіцкім раёне. Палац Пуслоўскіх у Косава называюць архітэктурнай жамчужынай Беларусі 19 стагоддзя. Яго рэканструкцыя распачалася каля 10 гадоў таму. У наступным годзе яе плануюць завяршыць. Дапамагчы ў аднаўленні гэтага знакавага для краіны аб'екта вырашыла і моладзь Брэсцкай вобласці. Амаль увесь ліпень на тэрыторыі палаца будзе працаваць студэнцкі атрад Брэсцкага дзяржаўнага універсітэта імя Пушкіна. Студэнты займаюцца археалагічнымі раскопкамі і добраўпарадкоўваюць тэрыторыю. Мы горды тем, что именно на территории нашей Ивацевичской земли, на территории Косовского замка объявлена областная молодежная стройка. И у ребят есть возможность приобрести свой первый профессиональный опыт, заработать, приобрести новые знакомства, поработать в команде. Аб'ект, які даследуюць студэнты гістарычнага факультэта, гэта рэшткі невядомага будынка непадалёк ад палаца, якія былі знойдзены выпадкова летась падчас зямельных работ па правядзенні камунікацый. Папярэднія высновы такія, што дадзены аб'ект гэта адміністрацыйны будынак, дзе ў свой час, 20-30 гады, месціўся соймік павятовы. І дадзены будынак гэта састаўная частка такога вялікага комплекса, які быў тут збудаваны і планаваўся будавацца і далей в 20-30 гады як калонія адміністрацыйных работнікаў за часоў Другой Рэчы Паспалітай. Падчас раскопак студэнты знаходзяць і артэфакты. Пакуль што большасць з іх пячная кафля, металічныя дэталі будынку, рэшткі шкляных вырабаў. Ёсць сярод знаходак таксама манета 1864 года і дэкаратыўная накладка з гербам Пуслоўскіх. Гэта не можа не натхняць на пэўны азарт. Я участвую в таких экспедициях не первый раз. Я участвовала в Ружанах, ездила туда очень часто. И для меня это очень интересно, потому что это большая загадка. Это с каждой новой лопатой, с каждым очищенным кирпичиком ты приближаешься все больше и больше. Чтобы найти что-то интересное, это, конечно, хочется каждому. Ведется даже такое небольшое соревнование, как бы, среди нашего отряда, кто найдет более интересную находку. Дарэчы, 2019 год аб'яўлены Беларускім рэспубліканскім саюзам моладзі годам студэнцкіх атрадаў. У Брэсцкай вобласці сёлета дзейнічае 125 такіх атрадаў: будаўнічай, педагагічнай, сельскагаспадарчай і іншых накіраванасцяў. Алена Ракуць, Людміла Салзна, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст». На гэтым тыдні пачаўся другі этап уступнай кампаніі. Вышэйшыя навучальныя установы пачалі прыём дакументаў. У прыёмных камісіях брэсцкіх універсітэтаў пабывалі днямі і карэспандэнты нашага тэлеканала. У Брэсцкім дзяржаўным тэхнічным універсітэце пад дзвярыма прыёмнай камісіі абітурыенты сталі ў чаргу яшчэ з 8 раніцы. Першым патэнцыйным студэнтам, якія падалі дакументы, кіраўніцтва універсітэта дарыла памятныя падарункі. Для университета сегодня очень важный день. Мы сегодня открываем приемную кампанию. Пополняем наши ряды первокурсниками, которые должны с 1 сентября стать полноценными студентами по всем факультетам, которых у нас достаточно много. У 2018 годзе папулярнасцю карысталіся спецыяльнасці машынабудаўнічага факультэта, цеплагазазабеспячэння і вентыляцыі, а таксама эканамічныя. Якім спецыяльнасцям абітурыенты аддадуць перавагу сёлета, пакажа час. Наш вуз осуществляет набор по 22 специальностям технического профиля и 6 специальностям экономического профиля. И при поступлении на дневную форму обучения необходимо аттестат или, другими словами говоря, документ об образовании, медицинская справка и три сертификата в зависимости от профиля. Абітурыенты вызначыліся з выбарам універсітэта і са спецыяльнасцю. Я подала заявку на строительный факультет, на архитектуру, потому что в последнее время я увлеклась рисованием, очень хотелось стать архитектором, потому что это очень интересная профессия, помогать людям, строить, проектировать, мне это нравится. Я выбрал специальность автосервис, потому что автомобили увеличиваются с каждым годом, их число растет, и они нуждаются в ремонте, поэтому нужны люди, которые будут их обслуживать и делать их безопасными для использования на общих дорогах. Чарга з абітурыентаў і ў Брэсцкім дзяржаўным універсітэце імя Аляксандра Сяргеевіча Пушкіна. Я выбрал прикладную математику, потому что считаю, что это более перспективная специальность, поможет мне в дальнейшей карьере и, думаю, в дальнейшей жизни. В этом году новые специальности мы не открывали, но увеличивали количество бюджетных мест на те специальности, которые востребованы и которых не хватает. В данной ситуации у нас увеличено количество набора студентов на специальность начального образования и дошкольное образование. У нас в университете на первую ступень можно подавать документы на 26 специальностей дневной формы обучения и 12 специальностей заочной формы обучения. Універсітэт плануе прыняць на дзённую і завочную бюджэтную і платную аснову 1105 чалавек. У мінулым годзе самы вялікі конкурс быў на спецыяльнасці факультэта замежных моў, на псіхалагічны і юрыдычны факультэты. У фаворы была і дашкольная адукацыя. Прыём дакументаў ва ўніверсітэты вобласці на дзённую форму навучання працягнецца да 17 ліпеня, на платную да 4 жніўня. Алеся Сімановская, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст». А вось у школьнікаў зараз самая бестурботная пара. Працягваецца летні аздараўленчы перыяд. Дзіцячыя лагеры адпачынку прынялі ўжо другую змену. Адзін дзень разам з выхаванцамі лагера «Арлянё» Жабінкаўскага раёна правялі на гэтым тыдні карэспандэнты Чацвёртага канала. Кожную змену ў аздараўленчым лагеры «Арлянё» больш за 200 дзяцей. Хлопчыкі і дзяўчынкі ад 6 до 14 гадоў з розных куткоў вобласці на 18 дзён становяцца адно аднаму амаль што роднымі і блізкімі. Каждая смена у нас посвящена разным темам. То есть мы стараемся, чтобы дети гармонично развивались в продолжении учебы в школе. То есть направление это экологическое, патриотическое воспитание, трудовое воспитание, ну и так далее. Прыязджаюць да дзяцей артысты з рознымі шоу-праграмамі, праходзяць экскурсіі, вядуцца і прафілактычныя размовы. Сумаваць не прыходзіцца, кажуць выхаванцы. Кожны дзень як з чыстай старонкі. Лагерь сам по себе очень прекрасный, мне тут очень нравится. Я тут седьмой раз и хочу сюда приезжать снова и снова, потому что очень классно. Всегда найдется кто-то, кто тебя может поддержать, всегда очень хорошие друзья, очень хорошие вожатые, всегда очень интересные мероприятия, каждый год разнообразие. Я тут четвертый раз. Мне тут нравятся друзья, вожатые, кормят вкусно, мероприятия интересные. Аздараўленчы лагер «Арлянё» належыць Брэсцкай кацельнай гаспадарцы, якая робіць усё магчымае, каб ён хутка развіваўся. Таксама штогод дапамагаюць спонсары. А дзякуючы падтрымцы аблвыканкама неўзабаве на тэрыторыі лагера з'явяцца новыя гульнявыя комплексы і пляцоўка для варкауту. Сярэдні кошт пуцёвак у «Арлянё» каля 450 рублёў. Большасць сумы аплачвае дзяржава. Усяго па Брэсцкай вобласці дзейнічае больш за 100 кругласутачных лагераў. В Брестской области было в первую смену организовано 858 оздоровительных лагерей, в которых оздоровлено свыше 48 тысяч детей. Из них 710 лагерей с дневным пребыванием, где было оздоровлено свыше 39 тысяч детей, и в круглосуточных 148. Да канца лета ў вобласці плануюць аздаравіць яшчэ каля 15 тысяч дзяцей. Ганна Буйкевіч, Валянцін Бойка, Сяргей Мацвейчук, Аляксандр Варонін. Тэлерадыёкампанія «Брэст». У гэтыя выхадныя вёска Спорава, што ў Бярозаўскім раёне, сабрала аматараў народнага гумару. Тут адбыўся традыцыйны, ужо сёмы па ліку, абласны фестываль «Спораўскія жарты». Каб трапіць на фэст, неабходна прайсці самую вясёлую мытню. Пропускам служыць анекдот або неабходна папоўніць ашчадбанку. Тут жа правядуць фітасанітарны кантроль аўтамабіля, а своеасаблівым шлагбаумам служыць рыбацкая сетка. Без праблем дабіраемся да Спорава. Каля цэнтра культуры цырымонія адкрыцця фестывалю. Па традыцыі ганаровым гасцям уручаюць рыбны каравай і рыбныя каралі. Вядома ж, станчылі тут спораўскую польку, якая ўнесена ў спіс гісторыка-культурнай спадчыны Беларусі. В таких маленьких городках сохранились хорошо традиции, фестивали самобытные, и как раз они основаны на местном материале и местной культуре. И это очень, в целом для национальной культуры очень хорошо. А потым усе адпраўляюцца ў швэнданне па падворках. Узначалілі святочную калону кіраўнік раёна Леанід Мартынюк і начальнік упраўлення культуры Брэсцкага аблвыканкама Сяргей Панасюк. І дабіраліся яны да галоўнай фестывальнай пляцоўкі не зусім звычайна. У лодцы, хоць і па сушы. На цырымоніі адкрыцця акунуліся ў гісторыю побыту спараўцоў. Вось міма гасцей свята па возеры плывуць лодкі. У адной конь, у другой вязуць сена. Гэта старонкі з паўсядзённага жыцця, праўда, сёння такое убачыш не часта. На вадзе прайшла і незвычайная цырымонія запальвання агню. Юмор нашему народу тоже определенно присущий, потому что белорусы шутят очень добро. И этот праздник нравится всем. Поэтому этот фестиваль живет, и я думаю, что он долгие годы будет еще жить и радовать нас вот такими мероприятиями, такими артистами, такими зрителями. А пасля конкурсная праграма. Сярод удзельнікаў калектывы з 12 раёнаў Брэсцкай вобласці. Канкурсанты жартавалі на злабадзённыя сцэны, паказвалі мініяцюры, спявалі. У Спорава весела і шумна. Працавалі горад майстроў, гумарыстычныя экспазіцыі, атракцыёны. Для нашей деревни это очень большой праздник, когда собираются все, приезжают все родственники с других городов. И всегда это такой интересный праздник, на который можно прийти с семьей и хорошо отдохнуть. Вы посмотрите, какое огромное количество людей приехало. А как говорят, что улыбка всегда продлевает жизнь, поэтому я считаю, что да, этот праздник очень нужен. Пераможцамі фестывалю ў сваіх намінацыях сталі Ганцавіцкі, Івацэвіцкі, Бярозаўскі, Ляхавіцкі, Столінскі, Драгічынскі раёны. Да вечары артысты раз'ехаліся, каб пачаць рыхтавацца да наступнага фэсту «Спораўскія жарты». Усе упэўнены, ён адбудзецца абавязкова, бо вельмі папулярны. Фестывалю ўжо больш за 20 гадоў. Вольга Амялюсік, Уладзіслаў Бондар, Аляксандр Тыманскі, тэлерадыёкампанія «Брэст». Вось такім жартаўлівым матэрыялам мы завяршаем наш інфармацыйны блок. Да сустрэчы ў праграме «Галоўнае» за тыдзень, у наступную нядзелю у гэты ж час. Да пабачэння.